Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, теперь и заўсёды и навеки вечные. Аминь. Молися за нас, хто у Тебе порятунку шукає. Пробач нам провины наши, захавай нас от огню пекельна, проведи все души на небо и допоможи особливо тым, кому найбольш потребна Твоя милость. Таямница 4 частки хвалебной у небо взятия на святейшей Панны Марии. Благословленная ты, дочка, наивышейшим Богом, больш за всех женщин на земле. Нехай адорит тебе Бог вечную хвалою, знагородит тебе добротами. Бо не пошкодовала ты життя свого, поступаючи справедливо перед Богом нашим. И весь народ сказал: нехай так станется, нехай так станется. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба наша, что дённого дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословенная Ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных,
теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленным плод лона твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, Як была спрадвеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. о Мария, без греху безшародная зачатая, Молись за нас, кто в тебе порятунку шукає. о мой Иисус. Пробач нам провины наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души на небо и допоможи особливо тим, кому найбольш потребна твоя милосердность. Таємниця 5 частки хвалебной укоронования Найсвятейшей Панны Марии. И знак великий показался на небе. Жанчына, апранутая у солнца, месяц под ногами у яе. На голове ей вянок с 12 зорок. Я поселилася на вышынях, і трон мой на слупе з воблакаў. То знайшоў мяне, той знайшоў жыццё і атрымае ласку ад Пана. Хлеба наша штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не уводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных,
цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амин. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам правіны нашы, захавай нас ад агню пякельна, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы абліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэр. Кір'я лейсан, Хрыста, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупитель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, Святая Мария, Святая Богородица, Святая Панна над паннами, Маті Христова, Маті Костёла, Маті милосердности, Маті ласки Божией, Маті надеи, Маті прочистая, Маті бездоганная, Маті непорушная, Маті невинная, Маті наимилейшая, Маті найцудоўнейшая, Маті доброй рады, Маті Створителя, Маті Збавителя, Панна наимудрейшая, Панна хвалы годная, Панна прославленная, Панна могутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистычная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золотый доме, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притулок грешных, полегка мигрантов, сутешальница засмученных, успомога христианов, королева анелов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева паннов, королева усіх святых, королева без граху першародного зачатая, королева в небо взятая, королева ружанца святого, королева сем'яў, королева супакою, королева ў цудоўным буслаўскім абразе, королева Беларусі, баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету. Молися за нас, святая Богородица. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, прославная заступницей святейшей заўсёды Панны Марии, мою ласку вызволить нас от цяперашняга смутку, одарить вечной радостью, праз Христа Пана нашего. Амин. Твою обороне отдаемся, святая Богородица. У наших потребах не погарджай моленням нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пане наш, опекунка наш, сутешальница Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас дорожай, Сыну Своему нас отдавай. Молитва святого Бернарда. Памятаю, наисвятейшая Панна Мария, что николи не здаралася, каб покинула того,
хто да цябе ўцякае, цябе на дапамогу кліча тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны, да цябе, о панна, над паннамі і маці нашай імкнуся. Да цябе прыходжу, перад табою грэшны, плачучы стаю. О маці слова, не пагарджай словамі нашымі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амэн. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн.
Бо так узлюбіў гэты свет Пан Бог, што даў Сына адзінароднага, каб кожны, хто ў яго будзе верыць, не згінуў, але меў жыццё вяка. Жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае. Бо так узлюбіў гэты свет Пан Бог, што даў Сына адзінароднага, каб кожны, хто ў яго будзе верыць, не згінуў, але меў жыццё вяка. Жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае, жыццё, каб меў вечнае. У імя Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоим. Паважаныя ў Христе, дарагія браты і сёстры, ад усяго сэрца хочацца прывітаць у нашым духоўным цэнтры, нашым санктуарыум, дзе валадарыць Божая Маці, наша каралева. Напэўна, многія з нас выраслі на гэтай зямлі. У буквальным такім сэнсе, даслоўным. І мы неаднойчы вельмі шмат працавалі на гэтай зямельцы, таму сягонняшняе Божае Слова, яно нам будзе вельмі блізкае. Падобна зямлі, на якой мы жывём, ёсць і душы нашыя. Няхай Слова Божае, нібы зерне, засеянае ў сэрцы нашае, у свой час прынясе дастойныя плады збаўлення. А падчас гэтай супольнай еўхарыстыі мшы складковай молімся ў наступных інтэнцыях, просячы ласку здароўя для Міхаіла, Віалеты, Веры, Марыны, Міхаіла, Анны, Тамары, Віктара, Ольгі, Марыі, Артёма, Яўгена. Молімся ў дзень нараджэння савіцкай Леакадзі, якой исполнілася 78 годзікаў, і Тацяны Камінскай, якой исполнілася 60 годзікаў. Віншуем вас, пане Леакадзія і пане Тацяна, з днём нараджэння і Божых ласк жадаем. Молімся ў інтэнцыі ружанцовых нашай парафіі, просячы заступніцтва Божай Маці. Молімся ў інтэнцыі міласэрнасці Божай, благаслаўлення і ласкі Маці Божай для Ірэны і Александра, аб ласцы здароўя для Меланіі, Артёма, Вячеслава, Тамары Сіняўскіх, для Ірэны, Валянціны Палачанінаў, для Марыі Фадзеі Чарняўскай, для Ганны Уладзіміра і Віктара Казякова, для Сафіі Чарняніна. Молімся аб ласцы здароўя і Божага благаслаўлення для сем'яў Дубаневіч, Танкевіч, Пятровых, Жданюк, Рымашэўскіх. Пра заступніцтва Маці Божай Буцаўскай просім аб ласцы здароўя і патрэбных ласк для сям'і Жукоўскіх, Станіслава, Тэрэзы, Яўгена, Вікторыі, Вацлава, Дамініка, Эдуарда, Наталлі, Эміліі, Марціна для сям'і Літвіновых, Даны, Александра для сям'і Денісов, Яны, Дмітрыя, Валерыя, Вікторыі, Артура для сям'і Мацеша, Алёны, Марыі для сям'і Жыбуль, Марыі, Геннадзія, дзяцей для сям'і Макарэвіч, Валянціны, Леаніда і іх дзяцей. Ахвяруем у інтэнцыі жыхароў вёскі Курдуны і ўсіх тых, хто
жыветь у вёсцы Курдуны. Падзякуем Пану Богу за атрыманыя ласкі, аб Божым благаслаўленні, апекі Маці Божай для кожнага, здароўя духоўнага і фізічнага, навяртання да Пана Бога, вызвалення ад грахоўных залежнасцяў. Моляцца удзячныя захары вёскі Курдуны і просяць апекі Божай Маці. Молімся ў інтэнцыі Караліны, Ігната, Ганны, Івана, Ядвігі, Григорія, Агаты, Валянціны, Яніны, Нікалая, Мікалая, Теафіля, Александра, Романа, Зігмунда, Ренаты, Вікентія, Емілії, Леокадії, Зігмунда, Леонарды, Петра, Віктора, Мечислава, Чеслава, Александра, Чеслава, Павла, аб апецы Божай Маці для сям'і Варабей. Маці Божия Буцлавская, прошу, укрой своим материнским плащом нашу Беларусь, весь мир, чтобы закончились войны и настал мир. Наполни наши сердца добром и любовью, крепкой верой, чтобы брат не убивал брата. Возьми под свою опеку нашу молодежь, наши семьи, наших детей и внуков, весь народ. Благодарю милосердного Господа за прожитые годы. Боже, Ты знаешь все и все видишь. Прости за все наши слабости. Матерь Божия, возьми под свою опеку детей и внуков. Прошу об здоровье для Людмилы и за всю ее семью, за всех близких для меня людей. Боже, благослови наш народ, нашу родину, наше духовенство. Прошу о призвании для молодых людей, за мир на всей земле. Молимся в интенции за семью Бирулей, Софию, об ласце доброй смерти для яе. Молимся у інтэнцыі Дмітрыя, аб умацаванні веры. Молимся об ласцы вызвалення з путаў алкаголя Валянціны і яе сына. Молимся за Александра, які цяжка хварэе. Молимся у інтэнцыі благаслаўленні Божай, дароў Духа Святога, опеки Божей Маці для Валянціна, Оксаны, Александра, Алексея, Уладзіслава, Захара, Павла, Татьяны, Василия, Эллы, Веры, Кацярыны, Тимура, Божей опецы, из ласцы здоровья для Марии, Михаила, Аллы, Ядвиги, Софии, Татьяны, Андрея, Алены, Анны, Таисы, семьи Трахановых, Козловых, Миронович, Акулич, Селях, об ласце здоровья для Довгаловой, Ангелины, Татьяны, Марины, Дмитрия, Ивайбович, Николая, Натальи, Ульяны, Дмитрия, Лушневской, Алины. Молимся об ласце здоровья для Адама, Давида, Ауроры, Валерия, Александры, Майрии, Ирены, Глеба, Александра, об родных для близких. А на початку гэтай святой імшы просім усемагутнага Бога, каб Ён асвяціў гэтую ваду, якою мы будзем акроплены на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы атрымалі ў сакраманце хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы, атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якою мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Твоей ласкі, абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душу і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Твоё збаўленне праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Окропи нас, Пане, езопом, и станем чистыми, обмый нас, и як снег выбелеем. Змилуйся надо мной, Боже, в милосердности Своей, увеличи своей литости, даруй мне провины, обмый меня усяго с моей вины, и очисти меня от грехов моих. Окропи нас, Пане, езопом, и станем чистыми, обмый нас, и як снег выбелеем. Створи, Боже, во мне сердце чистое, и однови во мне моц Духа. Пане, открой мои усны, и яны уславять Твою величь. Окропи нас,
Пане Езопом, и станем чистыми, обмый нас, и як снег выбелеем. Хвала Хайцу и Сыну, и Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер и заўсёды, и навеки вечные. Амен. Окропи нас, Пане Езопом, и станем чистыми, обмый нас, и як снег выбелеем. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую харыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціні Яго валадарства. Амен. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людям добрай волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Хайца, яки береш на себе грехи и свету, змилуйся над нами. Яки береш на себе грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь праворуч Хайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Амен. Молимся, Боже, Ты блукаючим показываешь святло Твоей правды, каб яны могли вернуться на добрую дорогу. Да поможи усім християнам откинуть тое, что суперечить ихной веры, да імкнуться до того, до чего Ты их покликал, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Подобно як дощ і сніг падає з неба, і туди не вертається, але поїть землю і робить яє уродливой, і яна родить, і приносить плен сейбіту, і хліб для того, хто єсть, так і слово моє, якое виходить з вуснов моїх, не вернется до мяне без плену, покуль не сповнить тое, что я хотел, і з поспехом не досягне того, дзеля чаго я послав яго». Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Зерня упала на добрую землю и принесла плен. Зерня упала на добрую землю и принесла плен. Ты наведываешь землю и насыщаешь вильготью, щодрое узбагачаешь. Божий поток наполненный водою,
Ты вырощиваешь збожжа, зерне упало на добрую землю и принесла плен, бо так подрыхтовал яе, напоил яе борозны, выраўнаў скібы, размягчил яе дождями, благословил яго раслинность. Зерне упало на добрую землю и принесла плен. Ты год венчаешь ласкавостью своей, стежки твои струменять стуком, струменец на паше у пустыни, а узгорки подбера своются радостью. Зерне упало на добрую землю и принесла плен. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, думаю, что терпение теперешнего часу нягодное той славы, якая повинна выявиться у вас. Тому что надея створения чакае открытия сынов Божьих. Створением покрылося марностью недоброхотно, але праз того, кто покорив его, у надеи, что и само створение вызволено буде з няволі тлення дзеля свободных хвалы детей Божьих. Мы ж ведаем, что все створение разом стогне и покутуе аж до теперешнего часу. И не только яно, але и мы сами, якія маем початок духа. И мы у себе стогнем, чакаючи усыновлення, викуплення тіла нашого. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Зернях это Божие Слово, сей бит Христос. Кожний, хто знойде його, буде жить навеки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тобі, Пане. У той дзень Езус выйшаў з дому і сеў каля мора. І сабралася каля яго мноства народа так, што ён увайшоў у човен і сеў, і ўвесь народ стаяў на беразе. І шмат гаварыў ім у прыпавесцях, кажучы: «Вось выйшаў сейбет сеяць. І калі ён сеяў, яны, адны зярняты, упалі пры дарозе. І наляцелі птушкі, і паклявалі іх. Другія ўпалі на камяністае месца, дзе не было шмат глебы, і адразу прараслі, бо зямля была неглыбокай. Калі ж узышло сонца, яны завялі з-за таго, што не мелі каранёў, засохлі. Іншыя зярняты ўпалі ў церні, і выраслі церні, і заглушылі іх. А яшчэ іншыя ўпалі на добрую зямлю і прынеслі плён, адно ў 100 разоў, другое ў 60, а іншае ў 30. Хто мае вушы, няхай слухае. Гэта Слова Пана. Хвала Тобі, Христе.
Присядьте на хвилиночку. Браты і сёстры ў Хрысце Пані, хочацца разам з вами паразважаць над вельмі істотнымі рэчамі, якія будуць датычыць кожнага з нас. Вобраз чаўна, вобраз карабля – гэта вобраз касцёла, вобраз цэркві. Не ведаю, ці вы углядаліся, ці не, але вельмі б хацелася супольна разам паглядзець на наш прыгожы алтар і уверсе, які вянчае вось гэты наш прыгожы алтар, які сімвал вы бачыце? Карабль, човен. Гэта нішто іншае, як маці касцёл. А Пётр з'яўляецца тым рулявым, Бог якому даверыў кіраўніцтва касцёла. Гэта ўсё вельмі сімвалічна. І таму сягоння Христос уваходзіць у човен. Як бы праз касцёл і царкву ён пастараецца навучаць сваіх слухачоў. Напэўна, ніхто з вас, тут прысутных, не сеяў зерня на дарогу. Ці хто з вас сеяў на дарогу? Ніхто. Ну, напэўна, калі б мы ўбачылі, што сусед альбо суседка сеяць зерне і на дарогу сыпяць, то, напэўна, штосьці падумалі недобрае пра гэтага чалавека. І ніхто з нас, тут прысутных, не сея на каменні альбо гравій ці жвір. Ці сеяце што-небудзь у камяністае зямлю? А? Бо вы талковыя гаспадары і добра ведаеце, што нічога не вырасце. А ці сеялі што-небудзь у сваім жыцці у вялікую траву, напрыклад, непакошаную траву? Сеялі што-небудзь? Падсявалі. Езус, выкарыстоўваючы гэтае знаёмае для ўсіх вобразы, павучае нас аб вельмі духоўных і глыбокіх справах. Ён кажа: выйшаў сейбіт сеяць. Адны зярнята ўпалі пры дарозе, і наляцелі птушкі і паклявалі іх. Усе з нас, людзей, не толькі тут прысутных, усе мы прыходзім у гэты свет чыстыя і нявінныя. Але паступова ўзрастаючы у канкрэтным асяроддзі, у канкрэтнай атмасферы, з канкрэтнымі людзьмі, якія вельмі моцна ўплываюць на нас, на нашае сэрца і на нашу душу. І неаднойчы пры знешніх абставінах нашае сэрца можа альбо зарастаць у сарнякі, хвасты, альбо становіцца каменным, альбо непрыгодным да жыцця. І вось, напрыклад, сягоння можаце прасачыць кожны сам на самім сабе. Мы пачуем Божае Слова, пасля святой імшы атрымаем Божае благаслаўленне, многія з нас атрымаюць цела Христовае, атрымаюць ласку Божую і захочацца жыць па-божаму і прыносіць прыгожыя плады ў розны такі спосаб. Але выйшаўшы за тэрыторыю касцёла, можа нават едучы ў аўтамабілі, ідучы дадому, мы неаднойчы заўважым інтэнсіўныя такія думкі, якія штурмуюць нашае сэрца. Раптоўна, а быць можа, нават лежачы ў ложку, рыхтуючыся да сну, вы неаднойчы заўважалі, як раптоўна прыходзіць якаясьці думка і перашкаджаюць мне заснуць, і яна мае розныя негатыўныя такія падтэксты. І адразу пачынае ціск паднімацца, сэрца хутчэй вось біцца, і ўжо мне не да сну. Ці я гэта надумляю, ці з вамі штосьці такое падобнае адбываецца, так кіўніце галавой, не абавязкова казаць. Ну, слава Богу, што я не адзін, такія, што многія з вас. Адкуль гэта ўсё бярэцца? Духоўныя айцы, яны заўважаюць, што так неаднойчы дзейнічае злы дух. Так як мухі, раптоўна трапляюць, перашкаджаюць нам засяродзіцца на чымсьці такім вельмі важным. І тут вельмі важна рэагаваць.
Учора мы ушаноўвалі памяць святога Бенедыкта Нурсійскага, заступніка Еўропы, галоўнага заступніка Еўропы. Ён радзіць у такіх моментах рабіць знак крыжа. Не спіцца вам. Вось прыйшла якая, прыляцела, як гэта назойлівая муха ў галоўку, і там пасялілася гэтая думка, гэтая. Яна перашкаджае мяне, адбірае мой унутраны супакой, дэнервуе мяне, прыносіць раздражэнне. Зрабі знак крыжа і скажы: Божа, адганяю ад цябе гэтую думку імя Отца і Сына і Духа Святога. Імя Отца і Сына і Духа Святога. Другія упалі на камяністае месца, дзе не было шмат глебы. Адразу прыраслі, але зямля была не глыбокая, і калі ўзышло сонца, яны завялі з-за таго, што не мелі каранёў і засохлі. Напэўна, неаднойчы сустракалі з такімі людзьмі, пра якіх казалі: гэты чалавек мае каменнае сэрца. Гэтага чалавека нічым не праб'еш, ні слезінкай, нічым. Было такое, ці я таксама зноў выдумляю? Як так можа стацца, што у добрай хрысціянскай сям'і, так як нашыя дзеткі, памятаеце, зусім нядаўна прынімалі першую камунію. Я пытаўся ў іх: ці верыце ў Бога? Верым. А ў Сына Божага верыце? Верым. А ці будзеце ў нядзелю ў касцёл хадзіць? Будзем. Можа, дзе яны за лаўкамі пахаваліся? Сучасны свет і сродкі масавай камунікацыі пры негодным выкарыстоўванні могуць вельмі моцна рабіць сэрца каменным. Ну, напрыклад, малады чалавек, выхаваны ў хрысціянскіх традыцыях, паступова дараслее, паступае на навучальную установу, далей ад бацькоўскага дому, ад пільнага вока тата і мамы, нават ад касцёла. І паступова знаёміцца, што на кафедрах навучальных устаноў кажуць: Бога няма, гэта выдумка, і свет гэты не Богам створаны, а ўзнік выпадкова ў выніку выбуха, альбо якісь іншыя гіпотэзы. І вось так прыйшоў прафесар з кафедры, патаптаўся па сэрцу маладога чалавека, і прыціснулася гэта зямелька душы. Уключыў тік-ток, а там якаясьці 12-гадовая дзяўчынка кажа: Бога няма, бо гэта ўсё хлусня. І зноў гэтае сумненне вось так патапталася на добрай глебы і прыціснула вось яе. Ідучы далей, жыццё кажа маладому чалавеку: навошта табе жыць па закону Божаму? Жыві, жыццё адно, і карыстайся тым, што дае гэты свет. І зноў можна патаптацца на каштоўнасцямі, на запаведзямі Божымі. І так на працягу жыцця гэтая зямелька душы людской, яно прыцісняецца, прыгнятаецца. І нават калі добрае што-небудзь і трапіцца там, то і хацела прырасці, але зямелька патоптаная. Узышло сонца, і зерне завяла. Можа, і прыраслося. Ці патрэбна сонца і святло для таго, каб раслінка ўзышла? Ну, патрэбна. Неаднойчы так бывае ў жыцці чалавека. Усё добра, і добры Бог, і касцёл добры, калі ў маім жыцці ўсё добра, але няхай станецца якоесьці выпрабаванне, напрыклад, хвароба. Напрыклад, глыбокае, вельмі духоўнае, псіхічнае, фізічнае патрасенне. Адразу, часцей за ўсё, што мы кажам? За што? Чаму? Вот хожу, малюся, кожную нядзелю, нават камунію прынимаю, стаю на каленях, пацеры малюся, а чаму ў мяне такое здарылася? А ён не ходзіць, і нічога яму, і добра яму нават. Чаму так? Можа, гэта сонейка дае магчымасць прырасці, альбо паказаць, што, можа, не зусім добра з маёй глебай і з маім сэрцам.
Гэта добра, што яны ёсць, бо дзякуючы гэтым выпрабаванням вось мы атрымліваем прыгожыя вось плады ў розных сферах. Што б гэта было, калі б студэнты зараз не вучылі экзамены і не зубрылі кніжкі, і не вывучалі канспекты, і пільна не зарабілі вось гэтыя нататкі студэнцкія, а проста ім за наведаванне лекцый ставілі добрыя адзнакі. Ці былі б гэта добрыя спецыялісты? Пайшлі б, напрыклад, пад нож хірурга да такога вот прыблатнённага урача? Не? Думаю, што і я таксама не пайшоў бы. А пайшлі б, напэўна, да таго, хто зубрыў, вывучаў, мучыўся, пакутаваў, экзамены здаваў. Але здаў і добрую адзнаку атрымаў. Быць можа, і вось гэтае выпрабаванне і нам у жыцці патрэбнае, каб тое, што прыгожае і светлае, яно набрала моцы і сіла і прыносіла сапраўды дастойны плод. А тое, што такое левае, яно само па сабе вось адышло. І далей. Іншыя зярняты ўпалі ў церні, і выраслі церні, і заглушылі іх. Церні, што гэта такое церні? Пустазелле, сырнякі, якія неаднойчы мы бачым растуць разам з добрымі культурамі. Што паміж імі адбываецца? Як гэта ўсё адным словам можна назваць прафесійна? Ну, я ж прасіў, што мы разам паразважаем. Ну, не маўчыць, а то я буду думаць, што вы чутых ксёндз хочаш ад нас. Скажы слова і будзем далей маліцца, то мучаеш нас невядома, што хочаш. Што? Барацьба паміж імі вось адбываецца. Жывая, здаровая канкурэнцыя. І тая раслінка, і тоже хочацца ей жыць, і тоже да неба гарнецца, і тоже як мага па сваёй структуры і віду развіццю хочацца ей таксама вось жыць. І гэта ж культурная раслінка, але адна патрэбная нам, другая і не. Вось давайте зараз падумаем пра душу нашу. Бог засеяў зерня у часе хросту, у часе кожнай нядзельнай імшы, і тандычым, тут кожную нядзелю тое самае. Бога любіце, людзей шануйце, жывіце па закону Божаму. А гэты свет таксама тое падобнае кажа. Трэба за агародам глядзець, цяпер дажджы, сонейка, працаваць вельмі шмат трэба, палоць траўку трэба, дзеткі прыехалі, ім дапамагчы, крыша працікае. Трэба паехаць на дачу, можа яшчэ дзе адпачнуць, і гэта трэба, купіць трэба, тое-сёе. І паглядзіце, яно ж адначасова існуе з тым, што ёсць добрае, і тое, што другапланавае таксама існуе. І неаднойчы паміж намі заўсёды што адбываецца? Ну, пайсці на гэту нядзельную імшу ці дома застацца? Ну, бо госці прыехалі, ну як іх адных кінеш, та? Ці не? Ну, але ж не выпадаеце неяк, надо ж неяк, ну, ўжо, ладно, наступны раз пайду ў касцёл. Разумееце? Ну і, канешне, цешуся, што вас сягоння так вельмі шмат, і прыехалі да нас таксама госці з розных куточкаў. Няхай тое добрае, светлае, што ёсць у душах і сэрцах вашых, Бог памнажае, і каб вы прыносілі дастойныя вось плады. А гэтыя плады, яны будуць бачныя у вашых вось нашчадках. І таму цешуся, што у нашай парафіі ёсць шмат сем'яў, дзе з пакалення ў пакаленне перадаюцца гэтыя хрысціянскія і Божыя каштоўнасці. Аднойчы айца спытаў, які нарадзіў 5 хлапцоў і выхаваў 5 хлапцоў. Пытаюся, як табе ўдалося выхаваць так 5 хлапцоў талковых і добрых? 2 з іх святары, аднаго якога майго сябра няма. У часе каранавірусу Бог паклікаў да сябе. 1 жыве за мяжой, 3 з мамай, 4 і 5 таксама
сваю уласную сям'ю. І ўсе як адзін, як дубы, толковыя, грамотныя і любячыя маму і бацьку свайго, выраслі на дастойных вось людзей. Ён кажа: ксёндз, ну вы ж ведаеце, я такі, як і ўсе астатнія жылі. Але думаецца мне, што сваім уласным прыкладам я даваў прыклад для сваіх дзяцей. Калі я ішоў касіць траву, я браў іх з сабой усіх, абсалютна ўсіх. Адны касілі, другілі пераварочвалі, трэція на гэтай траве маленькія ляжалі, але бачылі ж, як жыве тата і іхныя старэйшыя брацікі. Калі нядзельная імша было, я казаў: ідзём, дзеткі, да касцёлу. Я першы ішоў, і яны побач са мною. Калі была рэкалекцыя альбо місія ў парафіі, я сказаў: дзеткі, я іду да споведзі, я хачу, каб разам са мной і вы пайшлі. Дзеці як адзін ішлі за ім да споведзі. Добры прыклад, добрае слова і добры прыклад – гэта добры звычай у душы чалавека. Добры звычай і традыцыя – гэта добрыя плады, а добрыя плады – гэта характар і гэта будучыня. Таму можна быць глебай пры дарозе, камяністай глебай, альбо паросшай цернямі. Усё ад нас залежыць, бо Бог заўсёды будзе даваць, як сонейка ўзыходзіць, і дожджык і на гэтыя хвасты, і на гэтыя сырнякі, і на добрую раслінку трапляе. Але ад нас будзе залежыць, што мы з гэтым усім зробім. А Богу, напэўна, як і кожнаму з вас, даражэнькі айцы і матулі, хочацца бачыць у сваім прадаўжэнні не толькі вашыя сілы, намаганні, але радасць таго, што гэта ўсё не надарэмна было жыць, працаваць для вось сваіх дзяцей і для сваіх вось патомкаў. Няхай і Нябесны Айцец, гледзячы на нас тут прысутных, радуецца, што не надарэмна благаслаўляе і дае кожны дзень жыць магчымасць рабіць штосьці добрае і светлае. Ну і на заканчэнне, мае дарагія, напэўна, быў такі перыяд часу, калі на захадзе быў вельмі папулярны, а цяпер таксама і ў нас, у Беларусі, і ў Расійскай Федэрацыі, і ў іншых краінах свету папулярная такая праграма «Голас». Вось. І я хачу распавесці пра голас Італіі, бо гэта адтуль якраз вось выйшла. І, напэўна, памятаеце, на Ютубе вельмі шмат паказаў было, як манахіня спявала на голасе. Гэта светская праграма, абсалютная, і тут можаце сабе вось уявіць надпублічнасць зусім, быць можа, не хрысціянскага зместу паказ, выходзіць манахіня і спявае песню. Вельмі прафесіянальна, вельмі прыгожа. Бачылі такую ў Ютубе? Можаце загугліць сягоння, прыйшоўшы дадому, сестра Крысціна, толькі не наша сестра Януковіч ці Палачанская Крысціна, хоць яны таксама вельмі прыгожыя дзяўчаты. Толькі манахіня, сестра Крысціна, 25гадовая законніца, італьянка, сабрала 19 мільёнаў падпісчыкаў, і калі разгарэўся такі дэбаты сярод журналістаў і рознага грамадства, ну як так, сестра законная і на такіх светскіх мерапрыемствах можа удзельнічаць, але ў большасці былі вельмі пазітыўныя, бо многія казалі, што дзякуючы ёй мы зусім нанова паглядзелі на касцёл і на сясцёр законных і на манахінь, якія прыадкрылі нам зусім іншае, што яны таксама могуць быць звычайныя, нармальныя і вельмі таленавітыя. І калі суддзі спыталіся ў яе ў фінале, чаму вы згадзіліся выступіць на гэтай праграме светскай, яна сказала: я не хачу для сябе папулярызацыі, але я вельмі буду шчаслівая, калі праз маё выступленне многія людзі успомняць пра таго, хто з'яўляецца нашым Господам. І мне, як манахіні і як вашай удзельніцы, вельмі б хацелася не вашага прызнання і не першай перамогі, а каб мы ўсе разам зараз усталі, узяліся за рукі і адмовілі «Ойча наш». І можаце сабе уявіць, усе усталі, узяліся за рукі,
адмовілі ойча наш, многія вось плакалі, а сястра была вельмі шчаслівая, а Бог праз яе сеяў гэтае зерне. І, быць можа, у кагосьці з 19 мільёнаў гэтае зерне вось прараслося. І ў нас таксама прыйдзе такая хвіліна, ойча наш, пастараемся і мы з удзячным сэрцам занесці да Господа нашу малітву за тое добро і зерне, якое Ён на працягу нашага жыцця у розны спосаб вось сеяў, каб яно сапраўды прыносіла дастойныя плады валадарства Божага, веру ў адзінага Бога. Айца всемогутнего. Да Бога Айца, якому мы вызнали нашу веру, с довером узнесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за святий Костюл, каподанно показав свету сапраўдны сэнс Христового вучення. Тебе просим. Выслухай нас, Бог. Молимся за святого Айца, а таксама за ўсіх біскупаў і святароў, каб Бог освячаў і умацоўваў іх у абвяшчэнні Евангелия. Тебе просим. Выслухай нас, Бог. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны мудра вырашылі існуючыя палітычныя і эканамічныя праблемы. Тебе просим. Выслухай нас, Бог. Молимся за тых, хто не прымае Христа, каб яны поверылі ў Яго і знайшлі ў Ягоным вучэнні адказы на пытанні, якія іх непакояць. Тебе просим. Выслухай нас, Бог. Молимся за тых, хто апынуўся ў цяжкім матэрыяльным ці духоўным становішчы, каб атрымалі добразычлівую і бескарыслівую дапамогу ад родных і сяброў. Тебе просим. Выслухай нас, Бог. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб сённяшняе спатканне з Христом напоўніла нас радасцю і спакоем. Тебе просим. Выслухай нас, Бог. Молимся ў інтэнцыі гэтай найсвяцейшай Еўхарыстыі за братоў і сясцёр, імёны і прозвішчы, якіх агучвалі на пачатку імшы святой, каб Божая Маці тут, з гэтага месца, якое выбрала для пашаны Господа і хвалы Яго, заносіла нашыя малітвы перад трон нябеснага Айца і выпрашала патрэбныя ласкі, аб якіх сягоння просім. Цябе просім. Выслухай нас, Бог. Просим Тебе, Пане, выслухай молитвы и просьбы, наполни нас дарами Твоей безмежной любови праз Христа, Пана нашего. Амен. Упавши на колени,
Бога спохваляймо у кожним серцем княні. Хвала, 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 співай земля і небо. Єсусу Госанна, утоєному хлібі. Хвала, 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 опаўтарай народі. Вечары і рана, на захадзе і ўсходзе. Хвала, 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 о збаўчая ахвяра, што ратункам стала, будь вечна праслаўляна. Хвала, хвала, хвала. Прывітаны будь, праслаўлёны будь, просім мы Цябе, як можам, нас благослови, о Божа, Езу гостые, Езу гостые, белой скрыты, Езу гостые, Езу гостые, белой скрыты. Шэрым сумным днём да Цябе идём, Ты суцешишь и пораешь, своей лаской падтрымаеш. Езу гостые, Езу гостые, белой скрыты. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары Своего костела, перемяни их у духовный посилок для Твоих верных, каб прымаючы яго яны ўзрасталі ў святасці праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору сердцы узносим их до Пана. подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Девы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукою знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение
и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што учыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з нашым папам, Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы дышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа з Христом і у Христе, Табе, Боже, Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як навучив нас Єсус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши. Дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху и захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твайго і будь ласкава згодна з Твоей воляй, а дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас супокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не варта, а ты вошел в меня, а не скажи только слово, и люди
Ты до людей приходишь сам, Збавца свету Пан. Ты до людей приходишь сам, Збавца свету Пан. Хлеб звичайний в тіло Пан змінив, голод наших душ супокоїв їм. Ты до людей приходишь сам, Збавца свету Пан. Ты до людей приходишь сам, Збавца свету Пан. Бог вино у кров перетворив, прагу серця в нам йою наталив. Ты до людей приходишь сам, Збавца свету Пан. Ты до людей приходишь сам, Збавца свету Пан. Хлеб звичайний в тіло Пан змінив, голод наших душ супокоїв їм. Ты до людей приходишь сам, Збавца свету Пан. Ты до людей приходишь сам, Збавца свету Пан. Бог вино у кров перетворив, прагу серця в нам йою наталив. Ты до людей приходишь сам, Збавца свету Пан. Ты до людей приходишь сам, Збавца свету Пан. Хлеб звичайний в тіло Пан змінив, голод наших душ супокоїв їм. Ты до людей приходишь сам, Збавца свету Пан. Ты до людей приходишь сам, Збавца свету Пан. Бог вино у кров перетворив, прагу серця в нам йою наталив. Ты до людей приходишь сам, Збавца свету Пан. Ты до людей приходишь сам, Збавца свету Пан. Будь прославленный, Иисус Господи, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Будь же прославленный, Иисус Збавца наш, як ягнё покорный в свой смертный час. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Будь же прославленный наш небесный хлеб, честь и поклонение отдаем Тебе. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Господи сокрытый, Бога человек. Будь же прославленный за Твой боский дар, наш Отец Небесный, свету Володар.
Слаўся Христе, зараз и навек, госты и сокрыты, Бога человек. Слаўся Христе, зараз и навек, госты и сокрыты, Бога человек. Где ж ты, Езу, радость сердца, наимилейший избавитель? Где жаданая подоля для души сутешитель? Дай мне духа покаяния, от греху выратование. Где ж ты, мой найлепший Езу, у тебе паратунок? Где ж ты, мой найлепший Езу, у тебе паратунок? Молимся. Моцаваныя Твоими дарами просим Тебе, Божа, каб, дзякуючы удзелу ў гэтым сакраменце, у нас узрастаў плён збаўлення праз Христа Пана нашага. Амен. Присядьте на хвилинку, послухайте парафіяльныя аб'явы. Дорогие, переживаем 15-ю звычайную нядзелю ў касцёльным літургічным годзе. Парадак імшу на гэтым тыдні будзе выглядаць такім чынам. У панядзелак заўтра святая імша о 18-й гадзіне, успамін святога Генрыха. У аўторак святая імша ў 9 гадзін раніцы. У сераду ва ўспамін святога Бенавентуры, біскупа і доктара касцёла, францішканіна, святая імша ў 18 гадзін. У чацверг святая імша будзе здзейснена ў гонар успаміну на свяцейшай Панны Марыі з гары Кармель о 9 гадзіне. Гістарычна ў нашай парафіі было братства святога Шкаплера, і нават захаваўся абраз, адноўлены, знаходзіцца ў выставочнай зале «Крокі веры», які можна таксама аглядаць. І гэта цудоўны такі успамін, калі Божая маці дала генералу ордэна кармелітаў бачны знак і словы, якія гучалі: той, хто памірае у Шкаплеры, ніколі не зазнае пякельнага агню. Я пастараюся на гэтым тыдні перад гэтым успамінам крышачку падрыхтаваць усіх ахвотных прыняць і ўступіць у гэтае братства, распавесці, што гэта за Шкаплер, якія варункі і дзеля чаго мы павінны насіць, каб аднавіць гэтую даўнюю традыцыю братства святога Шкаплера. У гэты дзень успаміну Маці Божай з гары Кармель у нашым касцёле можна атрымаць цалкавіты адпуск, зацверджаны папам Піем VI у 18 стагоддзі. У пятніцу святая імша у 18 гадзін, у суботу у 9 гадзін, у нядзельку у 12 гадзін традыцыйна. Дзякую ўсім вам за ваши ахвяраванні, дары і працы, якімі вы прычыняецеся да ўтрымання нашай парафіі касцёла. Дзякую хлопцам нашай парафіі, якія ўчора так сумленна прыйшлі на разбор палявога алтара і прыгожа так злажылі да наступнага свята. І дзякую ввогуле, што такія просьбы тэхнічныя, яны праз вас вельмі хутка ўспрымаюцца і вы адгукаецеся. Таму няхай добры Бог вам за гэта узнагародзіць. Таксама ў нашай парафіі арганізоўваецца дзіцячы адпачынак. Дзеткі нашай парафіі пажадана, той, хто прынимаў камунію святую, калі вы хочаце, каб дзеткі перажылі канікулы з Богам, з аніматарамі касцёльнымі і апекай такой духоўнай у сацыяльным доме Карітас у Ляскоўцы. Буду вельмі ўдзячны, калі запечацеся альбо у нашай Крысціны
вашага вось педагога рэлігійнага альбо у пані Юліі. Буду удзячны, калі дасцё ім належную вось інфармацыю. Бо гэта, думаю, што карысна будзе і для дзетак саміх, бо дзе яшчэ такі летні лагер з Богам, і па-божаму будзе вось перажывацца праз вамі. Канешне, ёсць такія дробныя нюансы, але гэта у большасці будзе дарам такога касцёла для вашых дзяцей. Добрай нядзелькі вам усім жадаю. Будьце здаровенькія, няхай зямелька душы вашай прыносіць дастойныя плады, каб і Бога радаваць, і вам заслужыць на неба. І ва ўсім гэтым няхай Божае благаслаўленне вам дапамагае. Схіліце галовы, прыміце благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Бережи нас у змаганні супроть спокусов и пасток злого духа, будь нам обороною, князю войска небесного, моцею Божию скинь у пекло сатану и інших духов снують по світі. Амінь. Святая Богородица, у наших потребах не погарджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды вибавляй нас до усього. Аня наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас пойми, Сыну Своему нас дорожай, Сыну Своему нас отдавай. Мария, Беларуси опекунка, Мария, молись за наш край. О, Мария, мы шукаем порятунку, своему народу счастье згоду дай. Мария, наша будславская Маті, о, Маті, прими своих детей. И святыни Беларуси дорогие, своей опекой матчиной согрей. Мы Будслав любим щиро и отдано, цудовный и святый образ. О, Мария, на руках тримаєш Пана і молиш ти Його за грешних нас. Айчину заховай от сил ворожих і віру, Марія, збережи. Навчи нас жить щасливо і пригожа, дорогу нам до Сина покажи. Покажи.